Прывітанне, паважаныя слухачы. Вы слухаеце чарговы выпуск ютубнай праграмы «Добрая вестка», у якой мы знаёмімся са зместам Святой Бібліі на беларускай мове і стараемся прыстасоўваць тое, што мы вычытваем Слова Божага да свайго штодзённага жыцця. У гэтым выпуску мы яшчэ раз паразважаем аб тым, як нізка трэба было Ісусу Христу сайсці, каб стацца падобным да нас людзей. Апостол Павел, напэўна, немала думаў над гэтым пытаннем, і ў другім раздзеле свайго першага ліста да філіпянаў ён паўтарае словы, вядомыя многім у той час пра Ісуса Христа. Адна рэч даволі ясна. Христос сышоў вельмі нізка дзеля нас, грэшных людзей. Запрашаю праслухаць праграму «Добрая вестка» на беларускай мове. Гаворыць Юрый Рапецкі. Будь прославлены на землі, што дае свой плод, где тече молоко и мед. Будь прославлены. Будь прославлены, калі ў смутку самотны іду, у пустыні цябе знайду. Будь прославлены. За твоє дары вяртаю табе хвалу. Калі цемра наступае, табе пяю. Доброславёный будь, Господь мой, доброславёный будь. Доброславёный будь, Господь мой, доброславёное имя Твое. Будь прославлены, калі ў свеце цудоўна ўсё, сонца промні нясуць святло. Будь прославлены. Будь прославлены, калі крыж цяжкі на плячах, надо мною пакутаў шлях. Будь прославлены. За твоє дары вяртаю табе хвалу. Калі цемра наступае, табе пяю. Доброславёный будь, Господь мой, доброславёный будь. Доброславёный будь, Господь мой, доброславёное имя Твое. Доброславёный будь, Господь мой, доброславёный будь. Доброславёный будь, Господь мой, доброславёное имя Твое. Што маю всё Твое, трымаеш Ты мой лёс. Табе, мой Бог, пяю. Доброславёный будь, што маю всё Твое, трымаеш Ты мой лёс. Табе, мой Бог, пяю. Доброславёный будь, доброславёный будь, Господь мой, доброславёный будь. Доброславёный будь, Господь мой, доброславёное имя Твое. Доброславёный будь, Господь мой, доброславёный будь. Доброславёный будь, Господь мой, доброславёное имя Твое. Доброславёный будь. Кожны год хрысціяне святкуюць Раство Христова, але ці ты, паважаны слухачу, калісьці задумаўся над пытаннем, як сам збаўца Христос успрымаў і уяўляў сваё з'яўленне на свет.
Хоць у нейкай меры мы даведваемся аб гэтым, калі чытаем словы, запісаныя апосталам Паўлам у другім раздзеле паслання да філіпянаў. Словы гэтакія. Ён, это значыць Ісус Христос, быўшы ў Божай прыродзе, не палічыў за рабунак сваю роўнасць з Богам, а прынізіў сябе самога, узяўшы вобраз раба, зрабіўшыся падобным на людзей і з выгляду стаўшыся як чалавек, упакорыў сябе і быў паслухмяны аж да смерці і смерці крыжовай. Тому і Бог узнёс яго і даў яму імя вышэй за ўсякае імя, каб перад імем Ісуса схілілася кожнае калена на небе, зямлі і ў апраметнай, і кожныя вусны вызнавалі, што Ісус Христос ёсць Господ на славу Бога Айца. У старадаўнім грэцкім тэксце працытаваныя словы пастаўленыя ў паэтычным фармаце. На гэтай падставе многія вучоныя мяркуюць, што апостал уключыў і паўтарае ў сваім пасланні вядомы ў той час гімн, які вернікі спявалі, калі збіраліся для супольнай лучнасці і духоўнага настаўлення. Кожная фраза і кожнае слово былі выбраны з асаблівай асцярожнасцю і пільнасцю, каб перадаць беспамылковае паняцце, кім ёсць Христос і якія акалічнасці акружылі ягоны прыход на зямлю, калі нарадзіўся немаўлятам у Дзевы Марыі. І вось першае, што мы чытаем. Христос быў у Божай прыродзе. У тэксце літаральна пішацца, што ён быў у форме Бога. І слова «форма» тут жа вынікае з грэцкага слова «морфе», з якога ў нашай мове мы атрымалі слово «метамарфоза». Морфе таму указвае на тое, што Ісус Христос у сваёй сутнасці заўсёды быў і застаецца Богам. У якім выглядзе існаваў ён перад сваім учалавечаннем? Уявіць нам гэта надта цяжка, бо ніхто з нас не быў з Христом у нябесных прыстанішчах, але тут і там мы знаходзім намёкі, якія сведчаць пра тое, што ён існаваў у вялікай Божай славе і святле. Перед тым, як яго забралі і засудзілі на несправядлівае пакаранне укрыжаваннем, мы чытаем малітоўныя словы Христа свайму нябеснаму Айцу. «Сёння праславі мяне ты, войча, у цябе самого славаю, якую я меў у цябе раней стварэння свету». Раней трое з христовых вучняў назіралі славу, якую збаўца меў з нябесным Айцом, калі яны прысутнічалі з ім на гары ператварэння. Пішацца, што на той гары перед Христом з'явіліся два старазапаветныя прарокі, і там жа, як пішацца, Христос перамяніўся перед імі, і зазяла аблічча ягонае, як сонца, а ўбранне ягонае стала белае, як святло. З нябёсаў яны пачулі голас Божы, кажучы: «Гэты ёсць сын мой любасны, якога я ўпадабаў, яго слухайце». Пачуўшы гэта, яны ніцма ўпалі і моцна перапалохаліся. Пазней у сваім другім пасланні апостол Пётр пацвярджае, што ён быў адным з відавочных сведкаў Христовай велічы і Божай славы на гары ператварэння, калі пачуў аўтарытэтны голас самога Бога, Айца з неба пра свайго сына. Гэтае здарэнне пераканала яго ў тым, што Ісус Христос сапраўды пакінуў бліскучую славу, якую раней меў з Богам Айцом у небе. І стаўшыся чалавекам, Христос перажываў тыя моманты, якія мы, звычайныя людзі, праходзім. У дабравесцях паводле Мацфея, Марка, Лукаша і Яна аўтары прыпамінаюць тыя асобныя моманты, калі Христос галадаў, адчуваў смагу, перажываў і шкадаваў, назіраючы людскія хваробы і цяжкасці. Сказано, што ён стамляўся ў дарозе, як і мы. Христос стаўся чалавекам у поўным сэнсе гэтага слова, але ён таксама хворых ацаляў
і прадказваў сваю ахвярную смерць, што значыць, ягоная боскасць заставалася з ім, хоць у абмежаваным відзе. Гаворачы аднойчы з фарысеямі, ён сказаў: «Праўду кажу вам, раней за Абрагама быў я, і літаральна я ёсць». Сваю боскасць ён не здаваў. Далей мы чытаем, што ён не палічыў за рабунак сваю роўнасць з Богам. Слова «рабунак» тут жа ўказвае на каштоўную рэч, якая моцна цэніцца тым, хто яе мае. Будучы Богам, Ісус Христос мог бы трымацца сваёй бесцялеснай боскасці ў небе і гэтым чынам задавольваць свае ўласныя патрэбы і жаданні, але ў такім выпадку да нас, людзей, не смог бы сысці і прыпадобніцца. Замест таго, ён згадзіўся пакінуць нябесныя прыстанішчы, пазбыцца некаторых асаблівасцей сваёй боскасці і нарадзіцца на свет. Пішацца, што ён прынізіў сябе самога. Што гэта значыць? Літаральна, што ён, так кажучы, самога сябе апустошыў. Інакш кажучы, ён здаў некаторыя аспекты сваёй боскасці, каб у поўным выглядзе стацца чалавекам. Ён выглядаў як нармальны чалавек, без таго німба, як часта мастакі ў сваіх творах маляюць яго. У кнізе прарока Ісаі мы чытаем цікавыя прадказальныя словы пра абяцанага Месію, што не было ў ім выгляду, які вабіў бы нас да яго. І сапраўды так. Ніхто з відавочных сведкаў на пачатку не бачыў у ім нейкай звышчалавечай асобы. Христос упакорыўся і падпарадкаваўся волі Богайца, калі прыняў вобраз чалавека. Але гэта не ўсё. Ён пайшоў далей. Сказана, што ён прыняў форму раба перад людзьмі. І тут жа ўжываецца тое самае грэцкае слово «морфе», што і сведчыць пра службовае стаўленне Бога праз Хрыста да нас, людзей. У грэцка-рымскім грамадстве рабы ніякіх асаблівых правоў не мелі. Карыстаючыся словам «морфе», апостол Павел падкрэслівае, што Ісус Христос праяўляў той пакорны дух служэння іншым, і гэтая рыса з'яўляецца часткай ягонай боскай славы. У Христе мы бачым, што Бог гатовы служыць людзям. Збаўца аднойчы памыў ногі вучняў і сказаў, што яны павінны падобнае рабіць адзін аднаму і іншым. Служачы іншым, ён не скардзіўся і не наракаў на іншых, кажучы, што яму не трэба так рабіць, бо ці ж ён не творца сусвету. Пра Хрыста запісана, што ён ёсць вобраз Бога нябачнага і стварыў усё, што на нябёсах і на зямлі, бачнае і небачнае. Уявіце сабе, усё існае ў свеце было створана ім паводле ягоных намераў і мэтаў. І замест таго, каб скардзіцца аб неабходнасці людзям служыць, ён ахвотна прыняў гэта на сябе і дапамагаў тым, хто меў патрэбу ў ягоным дзеянні. Падумайма толькі аб гэтым. Творца сусвету становіцца слугою кожнаму з нас. Ён прыйшоў да нас не дзеля таго, каб паказаць сябе вялікім творцам, хоць гэтым ён быў і застаецца, а вялікім рабом, гатовым служыць нам і нават аддаць сваё жыццё дзеля нашага збаўлення. Дык вось даводзіцца прызнаць, што ён прыйшоў нам паслужыць. Ці гатовыя мы, ягоныя паслядоўнікі, праяўляць тую самую рысу? У добравесцях мы чытаем, як аднойчы вучні Хрыста паміж сабой паспрачаліся аб тым, хто павінен заняць вышэйшыя пасады ў Царстве Божым. І прыйшлі да Хрыста з просьбаю, каб ён вызначыў ім іхнія адпаведныя месцы. А збаўца адказаў, што князі і цары ў свеце пануюць над людзьмі і з гэтага цешыцца, а так сярод вернікаў не павінна быць. Замест таго, каб імкнуцца заняць найвышэйшыя пасады, вернікі павінны думаць перш за ўсё,
як адзін аднаму і іншым служыць. Хто хоча між вамі быць першым, хай будзе ўсім рабом, сказаў ён, бо і сын чалавечы не на тое прыйшоў, каб яму служылі, а каб паслужыць і аддаць душу сваю як выкуп за многіх. І мы, ягоныя слугі, павінны мець тыя самыя адчуванні і быць гатовымі іншым служыць замест таго, каб толькі здавальняць свае жаданні. Так, збаўца існаваў у яркай славе з Богам Айцом у небе, але ён таксама праяўляў тую гатоўнасць сысці з неба і стацца рабом, каб паслужыць чалавечаму роду. У Хрысце тая гатоўнасць служыць чалавецтву цесна звязаная з ягонай боскай славай, адна не аддзеленая ад другой. Дык вось, збаўца упакорыўся далей, сышоўшы ніжэй. Ён добраахвотна пагадзіўся пайсці на смерць, і не толькі на звычайную смерць, а на смяротную кару укрыжаваннем. У часе Рымскай імперыі толькі здраднікаў і крымінальнікаў каралі крыжовай смерцю, і ніякага грамадзяніна імперыі не дазвалялі караць гэтакім брутальным сродкам. А вось Христос ахвотна пайшоў на такую карную смерць. З аднаго боку, ні за што яго пакаралі, бо самі апосталы пацвердзілі, што ён застаўся без усякага грэху. Понцій Пілат засведчыў, што ў Хрысце ён не знайшоў ніякага злачынства, вартага смяротнай кары. Апостол Пётр напісаў, што не ўчыніў ён ніякага грэху і не было паступства ў вуснах ягоных. Але з другога боку, ён сышоў і ўчалавечыўся, каб стацца той выкупнай ахвярай за мае і твае грахі, шаноўны слухачу. Апостол Пётра піша: «Ён грахі нашыя сам узнёс целам сваім на дрэва, каб мы, адцураўшыся грахоў, жылі дзеля праведнасці. Ранамі ягонымі вы ацаліліся». Христос, другая асоба Бога, вісеў на крыжы, і гэта для нас не поўнасцю зразумела. Чаму ён рашыў сысці так нізка дзеля нас грэшнікаў? Але ён гэта зрабіў, бо не трымаўся сваёй боскасці так моцна, каб паслужыць толькі сваім жаданням і інтарэсам. Не. Ён жадаў вызваліць грэшнікаў ад іхніх грахоў і даць ім новае змененае жыццё. Ён заўсёды намерваўся служыць чалавецтву і даць кожнаму жадаючаму чалавеку магчымасць пакаяцца і ўвераваць у яго, і гэтым чынам уратавацца. Падумаем толькі, ці ж не дзівосна ўсё гэта? Нічога падобнага мы не чакалі б ад іншага творцы, але так ён зрабіў, паслаўшы збаўцу Хрыста. І што Бог Отец думае пра выкананую пакорнасць і паслухмянасць Бога і Сына? Мы чытаем, што Бог Отец узнёс яго і падняў яго на самую вышэйшую пасаду. І прыйдзе той дзень, калі ўсе мы паклонімся Хрысту з прызнаннем, што Ён ёсць Господ уладар усяго і ўсіх. Бог ухваліў свайго Сына за ягоны вялікі подзвіг. Мы можам пакланяцца Яму цяпер і павінны. Ці мы так робім? Спадзяюся, што так. А калі не, дык прашу вас сур'ёзна задумацца над гэтым пытаннем і навярнуцца да Хрыста з просьбаю даравання грахоў і новага жыцця па веры ў Яго. Знищив тіни і греху ладу, чия любов нам дає отвагу, гнаться слави, Ён цар усіх царов. Хто над світом руку тримає, святим тремтінням, хто нас гранає, гэта цар славы, Ён цар усіх царов. Цудоўную любов мне подарил Христос.
самой крыш поймет, свое життя отдам, как вызволить меня. Вот теперь душа тає, розправив все твоє. Кто послал нам благословение, кто нам сиротам усыновление, это царь славы, и он царь усіх царов. Кто тот, кто правду несе народам, кто все беззлатие заменит злодой, это царь славы, и он царь усіх царов. Чудовную любовь мне подарил Христос, забрал мои грехи и в самой крыш понес, свое життя отдал, дал вызволить меня. Вот теперь душа тає, розправив все твоє. Святое ягня, достойный той хвалы, кто офярою стал. Достойный он святое ягня, достойный той хвалы, кто офярою стал. Достойный он святое ягня, достойный той хвалы, кто офярою стал. Достойный он святое ягня, достойный он хвалы, чудовную любовь мне подарил Христос, забрал мои грехи и самой крыш понес, свое життя отдал, вызволить меня. Вот теперь душа тає, розправив все твоє. Слухачі, прийшов час розвітуватися. Щиро дякую, що прослухали. Як звичайно, закончим молитвою. Літостивий Боже, сьогодні ми почули про Ісуса Христа, про те, що Ён займав надто високе місце з Тобою, Богом Отцом, і ровний з Тобою. Але Ён стався чоловіком, подобним до нас, людей. Господи, ми відаємо, що Христос застався безгрешним, чого ніхто з нас не може сказати про себе. Але Ён прийшов дзеля нас, грешників, каб відкрити нам шлях назад до Тебе, Боготворцы. З глибінь наших серців ми виказуємо щиру подяку Тобі за те, що Христос не тільки прожив своє земне життя досконало, але так само помер за нас, грешників, каб мы могли атрымаць дараванне грахоў і ўвайсці ў цесныя адносіны з Табою. Дапамажы кожнаму з нас увайсці ў блізкую лучнасць з Табою, Господі. Нават цяпер, калі хто з нас гэтага не мае. І дапамажы нам развівацца ў стасунках з Табою.
Мы жадаем адчуваць Тваю прысутнасць у нашых жыццях, і каб гэта праяўлялася нашымі ўчынкамі. Бо без Цябе, Господи, жыць святым вобразам проста немагчыма. Таму просім Тваю прысутнасць у нашых жыццях і пастаянную дзейнасць у нас. За ўсе Твае дабраславенні і дапамогу ў хрысціянскім жыцці мы шчыра дзякуем Табе і славім Цябе. Усё гэта мы просім у імя нашага вялікага збаўцы Ісуса Христа. Амин. Слухачы, шчыра дзякуй за тое, што праслухалі мяне, і зычу вам і вашым Гасподніх найбагацейшых дабраславенняў. Вы толькі што праслухалі выпуск інтэрнэтнай праграмы «Добрая вестка» на беларускай мове. Гаворыць Юрый Рапецкі.